Доброго ранку. Усім салют! Рады вітаць вас у нашым дабраранку. Сёння, як і заўсёды, мы падрыхтавалі для вас шмат цікавага і карыснага. Таму откидывайте коўдру, адрывайте галаву ад падушкі і настройваецеся на хвалю цудоўнага настрою. А я хочу пахваліцца. Калі табе так не церпіцца чымсьці падзяліцца, значыць, з табой адбылося вельмі важнае. О, так і ёсць. Тады хваліся хутчэй. Я самастойна трымалася ў сядле. Я была сапраўднай наездніцай. Ты ехала верхам на драўляным кані? А што тут складанага? На такі нават самыя маленькія дзеці скачуць. Не, я скакала не на такім коніку. Тады, можа, ты сёння гушкалася на коніку? Што яшчэ прыдумалі? Я ж не маленькая ўжо. Кася, ты хочаш сказаць, што трымалася ў сядле на сапраўдным кані? Не, сапраўдны конь вельмі вялікі. Калі б я звалілася з такога сядла, ох, памяла б свае бакі. А што было б з маімі вушкамі? Нават страшна ўявіць. Тады, можа, ты пракацілася на поні? Гэта той жа конік, толькі меншага памеру. Не, і не на поні я пракацілася. А на якім коніку ты ехала? Гэта быў не конік, а ослік. Кася, ты праехала верхам на осліку? Менавіта так. І ведаеце, мне так спадабалася. Я ўпэўнена, што гэта самая цудоўная жывёла. Цудоўная, але са сваім норавам. Усе ведаюць, што аслы вельмі упартыя жывёлы. Але пры гэтым з вялікім пачуццём гумару. Ой, а вось пра гэта я раней не ведала. Няўжо асёл не пажартаваў, калі ты ехала верхам? Не, ён быў вельмі сур'ёзны і маўклівы. Вядома, асёл не раскажа анекдот, але ўсім сваім відам пакажа, што гатовы да жартаў. А яшчэ аслы даволі разумныя. Яны з лёгкасцю знойдуць выйсце, калі на іх шляху з'явіцца нейкая перашкода. А яшчэ у ослікаў вельмі дзіўныя вушы. Так, яны нечым вушы зайцоў нагадваюць. Такія ж вялікія. І гэтыя вушы маюць вельмі карысную асаблівасць. Прыродай так закладзена, што ў вушах ослікаў быццам ёсць разумная прылада, якая ўмее рэгуляваць узровень шуму. Гэта тое ж самае, быццам памяншаеш гук тэлевізора, калі ён становіцца вельмі моцным, так? Прыкладна так. Вушы асла умеюць фільтраваць непатрэбныя і незнаёмыя гукі. І ослікі сочаць за тымі гукамі, якія прадстаўляюць нейкую важнасць. О, сапраўдныя унікумы. У іх не вушы, а звыш камп'ютары. Так, але пры ўсім гэтым асёл даволі сціплая жывёла. Ён ніколі не будзе хваліцца сваімі якасцямі перад іншымі. А вы ведаеце, што сваякі аслоў выглядаюць па-рознаму? Адразу і не здагадаешся, што гэта прадстаўнікі аднаго вялікага сямейства. Я бачыла толькі звычайных, такіх шэрых ослікаў з вялізнымі вушамі. Прапаную зараз паглядзець мультфільм, а потым даведацца пра мамантавых ослікаў. Лесік, мне не церпіцца ўбачыць осліка-маманта. Яшчэ яго называюць ослік Пуату. Ад яго немагчыма адвесці вачэй. Вось гэта прычосачка. Ён спецыяльна рабіў укладку сваёй воўны. Сапраўдныя дрэды. О, калі гэтых ослікаў называюць мамантавымі, значыць, яны бачылі сапраўдных мамантаў шмат мільёнаў гадоў таму? Не, пра мамантаў яны нічога не ведаюць, але сваім выглядам аддалена нагадваюць старажытных жывёл. Толькі ў іх няма вялікіх біўняў. Парода з'явілася яшчэ ў часы Рымскай імперыі і была вельмі распаўсюджана на тэрыторыі сучаснай Францыі. І гэтыя ослікі жылі побач з чалавекам і дапамагалі яму? Ды яшчэ як! Вядома, з яго воўны рабілі ніткі, а потым шылі адзенне. Але аслы і вельмі працавітыя жывёлы. Яны моцныя і могуць несці на сваёй спіне ці цягнуць за сабой вагу, ледзь не роўную сваёй уласнай. Вось гэта ослікі. А падчас войнаў мамантавыя аслы дапамагалі салдатам. Яны і перавозілі салдат, і параненых байцоў, і зброю. І яны вельмі рызыкавалі сваім жыццём. Яшчэ як!
Таму быў час, калі колькасць жывёл значна паменшылася, і нават узнікла пагроза іх знікнення. Ой, бедненькие. Але дзякуючы працы селекцыянераў, зараз колькасць мамантавых аслоў удалося павялічыць. Але ўсё роўна, пакуль што гэта вельмі рэдкія жывёлы. Таких жывёл набывают в зоопарке, каб большая колькасць людзей могла з імі пазнаёміцца. Так, зараз пуату ці мамантавыя аслы жывуць у многіх зоопарках свету. Мне так захотелось завести такого. Можаш пакуль што памарыць пра асляня, а мы прапануем усім нашым гледачам паглядзець яшчэ адзін ранішні мультфільм. Сябры, якое место на планете можно лічыць самым вялікім музеем? Потап, ты пытаешься про музей, у якім сабрана самая вялікая колькасць экспанатаў? Можна лічыць, што гэта прыродны музей. Усе здагадаліся, пра што пытаецца Потап? Думайце, думайце, некаторых адказ можа здзівіць. У мяне пакуль што няма нават меркаванняў на гэты конт. А я пачынаю здагадвацца. Ці не пра акіян наш Потап пытаецца? Про які такі акіян? Пра самы звычайны, сусветны. Лесік, ты малайчына. А які музей знаходзіцца ў акіяне? Акіянскае дно можна лічыць самым вялікім музеем на зямлі. Гэта як? Няўжо там выстаўлены розныя экспанаты? І ці можна прыйсці ў такі музей з экскурсіяй? З таго дня, як чалавек пабудаваў першы карабель і адправіўся на ім па акіянскіх хвалях, прайшло шмат часу. І колькі за гэты час было караблекрушэнняў, немагчыма падлічыць. Ой, караблі часта перавозілі розныя каштоўнасці. Так, усё самае лепшае з адной часткі зямлі везлі на караблях праз акіян, каб прадаць і абмяняць у другой частцы свету. Значыць, многія каштоўнасці апынуліся на дне акіяна? Правільна, а глыбіня акіяна яшчэ якая вялікая. Не кожны аквалангіст адважыцца дасягнуць такога дна. Ёсць нават месцы, у якіх немагчыма падлічыць, колькі кіламетраў ад паверхні вады да дна. Мне б хацелася б адным вочкам паглядзець, як там усё наладжана. Можа, адшукаць якія-небудзь каштоўнасці далёкага мінулага? Навукоўцы падлічылі, што ў акіяне адбылося каля 3 мільёнаў караблекрушэнняў. На дне акіяна апынуўся і знакаміты карабель Санта-Марыя, самога Хрыстафора Калумба. І ўсім вядомы Тытанік. А вось дабрацца да многіх затанулых караблёў не заўсёды магчыма. Сябры, калі даведаецеся, што збіраецца экспедыцыя на дно акіяна, паведаміце мне. Кася, і ты не баішся? Вядома, баюся, але адправіцца ў такое падводнае падарожжа мне вельмі не церпіцца. Для таго, каб апусціцца на дно акіяна, спатрэбіцца спецыяльная падрыхтоўка. Я гатовая і патрэніравацца. Хачу цябе папярэдзіць, што глыбіня такога падарожжа будзе больш за 1000 метраў. Нагадаю, што 1000 метраў – гэта 1 кіламетр. Усё правільна. Дык вось, каб пераадолець такую глыбіню, спатрэбіцца Спецыяльны акваланг. абавязкова. Без яго нікуды. Дык вось, пасля такой адметкі ў 1000 метраў вадалазы перастаюць бачыць чырвоны і жоўты колеры, а кроў, здаецца, там цёмна-зялёнага колеру. Вось гэта дзівосы. А цяпер уявіце, што адбудзецца, калі ўсе ледавікі, што знаходзяцца ў халодных водах акіяна, у адзін момант растаюць. Вядома, узровень вады стане большы. А наколькі большы? На некалькі метраў. Дакладней, на некалькі дзясяткаў метраў. На ўзровень вышыні прыкладна 26 павярховага дома. Тут усё сур'ёзна. А з акіянам не пажартуеш. Бывае, ён разлуецца і ўзніме караблі на высокіх хвалях. Можаце ўзгадаць вядомую карціну Івана Айвазоўскага «9 вал». Вось там хвалі дык хвалі. А потым давайце пераключымся на хвалю цудоўнага настрою. І разам паглядзім яшчэ адзін ранішні мультфільм. Зараз такая цудоўная пара.
Прырода быццам хоча паказаць усе колеры, якія толькі ў яе ёсць. Таму і ў школу, і ў дзіцячы садок можна ісці трошкі павольней, каб палюбавацца гэтай прыгажосцю. Таму мы раім усім выйсці з дому на некалькі хвілін раней, каб не спазніцца на заняткі. А пасля заняткаў зоймемся падрыхтоўкай да нашай наступнай сустрэчы. Усе памятаюць, калі яна адбудзецца. Як заўсёды, роўна ў 7 гадзін раніцы на тэлеканале «Беларусь-3». Не праспіце! Да сустрэчы зранку у нашым добраранку!